Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава. І сёння я даю старт новай музычнай рубрыцы на Еўрарадыё. Гэтая самая рубрыка называецца «Такога вы не чулі». І сэнс яе ў тым, што беларускія музыкі будуць да нас прыходзіць у студыю і рэальна валіць жывое музло, то бок граць свае новыя трэкі, прэзентаваць іх для вас у жывым эфіры Еўрарадыё. І наш госць, які адкрывае гэту самую музычную рубрыку, МС і бітбоксер Груша альбо Дзяніс Жураўлёў. Прывітанне, Дзяніс. Прывітанне. Дзяніс вядомы мінскі музыка, яго дакладна ведаюць тыя, хто слухае гурты Крыві, Джампін Бум, ну і хто ўвогуле ходзіць па вуліцах Мінску і па пераходах, таму што Дзяніс часта грае там разам са сваімі калегамі і самастойна на розных музычных інструментах. Да нас Дзяніс прыйшоў таму, што ён у наступным месяцы будзе прэзентаваць свой новы дэбютны альбом, новы дэбютны альбом. Увогуле мне проста цікава, ты ўсё жыццё ў музыцы, і чаму дагэтуль ты ні разу нічога не выпускаў і не выдаваў? Ну, апроч таго, што, ну, як бы ты удзельнічаў у запісу, натуральна, многіх беларускіх альбомаў. Ведаеце, таму што не было матэрыялу, не было гатовага матэрыялу. Гэта вельмі цяжкі труд, гэта шмат часу займае. І трэба вельмі многа працаваць, каб зрабіць штосьці. То бок, атрымліваецца, было такое нейкае распыленне, ты граў у розных праектах, але на сваё проста не хапала часу. Так, хіба што так. Я, ведаеце, музычнага адукавання ў мяне няма, я вучыўся, іграючы ў гэтых праектах, я вучыўся. Вот. А чаму ты зацікавіўся бітбоксам і МСшнымі ўсімі справамі, што цябе прыцягнула вось ад флейтачак, ад перкашана, ад такіх больш акустычных і вядомых інструментаў да вось гэтага ўсяго сучаснага і моднага? Ну, таму што гэта ўсё качае. Ведаеце, калі, ведаеш, Маша, калі гэта ўсё зрабіць разам, гэтыя дудачкі, фолькавыя всякія прыстасаванні і таксама з гэтым усім, што зараз сучаснае ёсць, то гэта атрымліваецца вельмі цудоўна. Ну, неяк так. Ага, а раскажы пра свой альбом, што гэта будзе за кружэлка? Гэта будзе альбом будзе складацца дзесьці з васьмі кампазіцыяў. Гэта будзе больш усяго народных песен і некалькі аўтарскіх песен. Вось, усё будзе на беларускай мове, з бітбоксам, з дудачкамі нашымі роднымі, і неяк так яны будуць, гэтыя песні народныя, у такім рэчытаціве, яны будуць больш-менш сучасныя. То бок гэта будуць нейкія вядомыя народныя песні? Не, Не. не, гэта будуць такія песні, вельмі немного людзей іх ведае, так? Ясна. То бок «Рэшанькі», якая ўжо ўсім надакучыла, не будзе дакладна. Не, такога Ну, не класна. будзе. Тады давай ўсё ж зараз і пакажам. Зараз будзе песня не народная, гэта песня Сашы Бохана і Ксюшы Мінченко, маіх сяброў. Песня мае назву «Хай яно так і будзе». Давай. Зараз паспрабуем, да? Такога вы не чулі, сябры. Мы прэзентуем на Еўрарадыё новы трэк дыджэя, не, МС і дыджэя, і МС Грушы. Так што паехалі. Сонца па брусе. Бачыў, праз шыбу лятуць матылі. Золатам жыта святкуе палі. Сонца п'яніцца салодай спакою. Просіцца цела з'яднацца з зямлёю. Хочацца легчы на мягкай траве ці ў халоднай хаце на лаве. Хай яно так і будзе, няхай яно так і будзе. Хай яно так і будзе, няхай яно, хай яно так і будзе, дзе, дзе, дзе. Няхай яно так і будзе, хай яно так і будзе, няхай яно, няхай. Вунь дзед за салодай, заплюшчыўшы вочы, у думках вялікіх піпкаю сочыць. Пыхне раз-пораз і крэхче сібон. А ці твоё матары добры тытунь. Сокал паветры, лунаючы колам, быццам бы замер і падае долу. Крыкнуць паветру разгорнуты грудзі. Хай яно так і будзе, хай яно так і будзе, няхай яно так і будзе, хай яно так і будзе, няхай яно, хай яно так і будзе, дзе, дзе, дзе. Няхай яно так і будзе, хай яно так і будзе, няхай яно. Мне падабаецца, што так адбываецца, быццам бы шчасце само нараджаецца, нібыта гэта мастак малюе, ці мая мара недзе вандруе, проста свабодаю дыхаю я, проста гармонія, проста свабодаю дыхаю я, проста гармонія. Хай яно так і будзе, няхай яно, хай яно так і будзе, няхай яно, хай яно так і будзе, дзе, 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 няхай яно, хай яно так і будзе, няхай яно, хай яно так і будзе, няхай яно так і будзе, хай яно так і будзе, няхай яно, хай яно так і будзе, дзе, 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 няхай яно так і будзе, хай яно так і будзе, няхай яно, гей. Такога вы не чулі. Гэта жывы эфір Еўрарадыё, жывая музыка на Еўрарадыё ў рубрыцы «Такога вы не чулі». І наш адкрывацель, адкрывальнік гэтай самай рубрыкі сёння Дзяніс Жураўлёў, МС Груша, вось прэзентаваў сваю песню «Хай яно такі будзе», і гэтая песня, гэта частка альбома, які выйдзе ў наступным месяцы. Як альбом будзе называцца? Пока з назвай яшчэ не зразумела. Ага, але ён будзе прэзентавацца, я так Так, разумею, у ён горадзе. будзе 14 ліпеня прэзентавацца на музычным завулкі. Гэта такі ёсць праект у нас у горадзе, «Пешаходка» мае назву праект. І на музычным завулкі у верхнім горадзе будзе. А Вось. будзе ён выдадзены там на нейкіх носьбітах у інтэрнэце? Так, ён будзе 14 ліпеня у акурат у 10 увечары будзе ў суполкі УКантакце, «Этнабіт» суполка мае назву, выкладзены будзе там. Можна будзе паслухаць. Так, конечно, Слухай, конечно. а ўвогуле вот цяжка навучыцца граць вось такім чынам, як ты зараз прадставіў? Так, гэта такі труд, гэта вельмі крапатлівы такі труд, калі ты не толькі граў на дудачцы, скажем так, для цябе гэта у навінку, то калі гэта з нуля пачынаеш, то гэта вельмі цяжкавата, калі нічога не ведаеш пра гэта, трошкі па сусекам, дзесьці ў сябра спытаеш, дзесьці штосьці, і патрошкі і вучышся, вучышся. А колькі гадоў вось табе спатрэбілася, каб вось выдаваць ужо такі гатовы прадукт? Фу, гадоў 5 хіба што, дзесьці так. Пакуль атрымаў ту прымочку, пакуль гэту, дзесьці штосьці мяняў, вось. Ну, DBFX утхненне мне даў на гэта ўсё. Я калі ўбачыў яго ўпершыню дзесьці ў 2008 годзе, я падумаў, чаму бы не зрабіць разам народныя нашы песенькі і нашу беларускую мову, каб яна гучала таксама у сучасным гукі. Ну, такім арыгінальным такім стане. Ну слухай, ну і ўвогуле мне падаецца, што гэта класна, ты як бы адзін выступаеш, эканамічна выгадна, так, але ўражанне такое, што вакол цябе яшчэ цэлы гурт. Ну да, гэта вельмі так прыемна, калі ты адзін робіш, такі чалавек-аркестр так. Ну гэта, я кажу, гэта не так проста ўсё, гэта цяжкі труд. Гэта трэба рабіць, рабіць і рабіць. Слухай, ну а вось з гэтым з усім саундам ты выступаеш у асноўным недзе на нейкіх канцэртных пляцоўках ты ці ў пераходы таксама так вось ходзіш? У пераходзе хожу в другім складзе. Там мы больш-менш такую сучасную музыку граем. Каверы? Так, каверы, зразумелую для нашых людзей, так. А з апаратам хожу стрытую, мы гэта так называем. У меня есть колоночка на акумулятарах. Вось, і ходзім, хожу стрытую дзесьці на верхнім горадзе, на Немізе. Бывае Камароўка, яшчэ где-нибудь. Там парк Челюскінцаў таксама бывае па Вось выходных. стрытуеш, таму што ёсць такая нейкая ўнутраная патрэба паказаць сваю творчасць як мага большым людзям. Вось, ці ўсё ж гэта такая ну, неабходнасць чалавечая? Гэта хутчэй за ўсё, гэта, як это адказаць, некае задавальненне я атрымліваю, калі раблю нашу родную мову, данашу да людзей. Вельмі многа падзякаў. Людзей збіраецца заўжды шмат, просто шмат. Вось ездзіў у Гародню граць, кстати. Вось 3 чэрвеня быў фестываль культур. Так там столькі людзей было і столькі падзякаў было, што, ну, гэта ніяк ні з чым не параўнаць. Гэта такое ўнутранае задавальненне. Вот, хіба так. Ну, дарэчы, зараз многа музыкаў вось у такім фармаце падобным выступае. Напрыклад, калі нават успомніць нашу электронную прынцэсу Масталай, так, Наташа Куніцкая, яна сама сабе прадзюсар, у яе вельмі шмат розных там сінтэзатараў модных і розных прымочак, і яна таксама ўжо такая папулярная нават у Еўропе з гэтым усім. Ты, дарэчы, сочыш за тым, што адбываецца ў беларускай музыцы? Не зусім. Не маю часу. Часу няма, таму што шмат працы? Так. Вельмі шмат рэпетыцый, вельмі шмат працы па музыцы. Нема калі, ведаеце. Ну. А рэпетыцыі ты яшчэ, ну, з нейкім супрацоўнічаеш, з нейкімі гуртамі? Зараз не. Зараз толькі займаюся сваім праектам, бо няма часу, скажем так. А якая ў цябе мара? Вось на які ўзровень ты б хацеў падняць свой праект? Якая мэта яго? Каб людзі чулі яго, каб ён гучаў, вось і вся цель. Класна. Вот, ну. Дзякуй табе вялікі. Я нагадаю, сябры, што сёння Дзяніс Жураўлёў, ён жа бітбоксер і МС Груша, адкрыў нашу музычную рубрыку «Такога вы не чулі» на Еўрарадыё. Гэта значыць, што беларускія музыкі, і не толькі беларускія, натуральна, могуць прыходзіць да нас у студыю са сваімі новымі трэкамі, і вось такім чынам можна не пад розныя прымочкі сучасныя, можна проста пад акустыку, пад дудачкі прэзентаваць у нас свае новыя песні. Мы з задавальненнем іх вам пакажам. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Такога вы не чулі.